Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Мы спыталі ў Менчукоў на вуліцы пра галоўныя ў дзень закаханых словы. Словы «любіць» і «кахаць». Ці гэта адно і тое ж самае? Конечно, одно и то же. Ці адно і тое мы яшчэ высветлім, але нельга не пагадзіцца з думкай спадара ў працяг. Это прекрасное слово. Самое лучшее слово в мире – это любить и кахать. Любить, да, и кахать – это одно и то же. Одинаково. Нема розницы. А калі, напрыклад, чалавек любіць есці дранікі, то як на беларускай мове это сказаць? Я кахаю дранікі? Кахаю, а что такое? Можно и любить, употреблять. Люблю все и кахаю тем более. Особенно жену, семью и всех. И кахать тоже самое. Может там какого-то животного своего домашнего. Не, усё ж і дранікі, і хатнюю, і свойскую жывёлу толькі любяць. І бальшыня апытаных розніцу ў словах адчувае. Кахаць гэта каханне паміж мужчынай і жанчынай. А любіць гэта можна любіць якога-нибудь котика и вот такое. Нешта. Кахаю, наверное, можно сказать про человека, а люблю обо всем, там, природа, там еще что-то. Кахать это девчину, а любить, например, торт. Любить можно конфеты, мороженое, пирожное, а кахать женщину, мужчину, деток. Кого-то можно любить родину, допустим. Но кахать это больше все-таки подразумевается к человеку, чем к какому-то предмету или еще чему-нибудь. Вот, любить можно поставить как синоним нравится. Вот. А кахать это уже кахать можно, жонку кахать. Дзякуючы нашаму апытанню, людзі ўспаміналі словы і святлелі. Пра што можна сказаць, напрыклад, любімы і пра каго можна сказаць каханы? Наверное, скажешь тоже так каханы. Я кахаю тебе, можно сказать. Это красиво очень звучит. Я кахаю тебе. Вот супруга своего, он шо, уже не слышит, как я его кахаю. Зрэшты, у старой беларускай мове, у класычных творах, ды і у гаворках слова «кахаць» можа адрасавацца не толькі блізкім, але і родным, і сябрам, і нават радзіме. І адрозніваецца яно ад «любіць» большаю сілаю пачуцця. Памятаеце, як у Купалавай Паўлінцы направа і налева сыпле зварот «каханенькія, родненькія» Сцяпан, Паўлінін бацька. Але у сённяшняй літаратурнай мове стражэй слова «кахаць» мае толькі адно значэнне. Яно пра каханне, пра сардэчнае, эратычнае пачуццё, адпаведна да дзяўчыны, да хлопца, да мужа, да жонкі. Пачулі мы некалькі такіх катэгарычных адказаў. Ну, это же русское слово «любить». Любить таки это на русской мове, а кахать на белорусской. Любить по-русски, а кахать по-белорусски. В нашей родной мове. Любіць па-рускі. Всё ж такі можна і трэба любіць па-беларуску. Слова «любіць», звычайнае, нармальнае беларускае слово, яно азначае і мець сімпатыю, і быць прыхільным. Яно і синонім да «кахаць», у тым ліку у зваротнай форме «любіцца». Ёсць такая, правда, журботная народная песня «любіліся, кахаліся, прыйшла пара, рассталіся». А яшчэ ёсць гарачае аднакаранёвае слово «любошчы». Два карані займаюць даволі выразныя розныя нішы. Всё ж дзень закаханых па-беларуску ў літаратурнай мове пра стан чалавека скажуць «ён закахаўся», «яна закахалася». Правда, прыпамінаем і так званыя жорсткія рамансы з мінулага стагоддзя. «Улюбілася ў ваеннага, ды не знала, што дома жана». Але гэта трасянка, і менавіта ў ёй незабыўны каларыт песні. А мы просім перакласці абодва словы на расейскую. Для людей это оказывается непросто. Не знаю. Все-таки по мне это немного два разных понятия. Я не смогу просто на русском так же сказать. Любить, просто любить. А кахаць? Кахать это и есть возлюбленность.
трошки завілавата. Відаць, што хочацца перадаць беларускія нюансы значэння, але па правдзе па-расейску ўсё прасцей. На русской любить и есть любить, а кахать, я даже не знаю, это и есть любить. Так, у расейскай мове такой синонімічнай пары, як наша любіць-кахаць, проста няма. І гэта багацце нашай мовы. Падобна ва ўкраінскай. У польскай таксама ёсць пара любіць-кохаць, але там значэнні інакшыя. Дый каханне па-польску мілосць з коранем міл, які ёсць і ў нас. Дарэчы, наўрад ці слова кахаць, каханка, каханы, кахацца, палянізмы, іх можна пачуць і у вельмі далёкіх ад Польшчы, беларускіх у сваёй аснове гаворак заходняй браншчыны ці, скажам, смаленшчыны. Вырашылі мы спытаць яшчэ пра адно важнае для закаханага чалавека слова. Может быть, вы узгадаеце, ці, может быть, дзесьці чулі такое слово «заляцацца», «заляцанне». Не чула. Нет, не чула. Нет, не знаю. А заляцацца значыць фліртаваць, рабіць залёты да дзяўчыны. Не блытайма з расейскім жаргонным словам «залёт». І ўсё ж сярод сталых людзей знайшліся тыя, хто радасна патлумачыў, што такое заляцанне. Хлопец заляцаецца да дзяўчыны. Што ён робіць? А прыходзіць. Заліцаўся, кахаўся, прыходзіць да яе. І сапраўды, гэта ж вельмі добра. І я вам зычу у гэты дзень укахацца, заляцацца, а ўрэшце, хто гэтага яшчэ не зрабіў, і шчасліва пабрацца. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.